Владзіслаў Вісняўскі – постаць у гісторыі горада над Бугам, якая нанова адкрываецца сучаснікам. Толькі нядаўна стала вядома, як выглядаў фатограф і першы бургамістр Брэст-Літоўска, дзе жыў і працаваў, дзе пахаваны. Брастаўчанін Александр Пашчук пры падтрымцы супрацоўнікаў музея выканаўчай улады прадставіў больш за сотню партрэтаў, якія былі зроблены ў фотамайстэрнях Вісняўскага. У большай степені яго фатаграфіі как бы разышліся па ўсяму міру. На постсоветском пространстве это одно, в бывших советских республиках, но и в западной части Европы, это во Франции, в Бельгии, в Польше, Канада, США, то есть Израиль. Вісняўскі, Брэст-Літоўск. Багата на якіх фотапартрэтах брастаўчан першай чвэрці мінулага стагоддзя можна было знайсці такі надпіс. Владзіслаў Вісняўскі трымаў два фотаатэлье. Адно па вуліцы Шасэйнай, сучасны праспект Машэрава, другое па вуліцы Мядовай. Гэты будынак па адрасе Карла Маркса, 74, захаваўся да сённяшняга часу. А ў партрэтах жыхароў Брэст-Літоўска работы фотамайстра Вісняўскага і пра стагоддзе адчуваецца подых горада над Бугам. Я сам коренной брестянин, я родился в Бресте, для меня это очень интересно, поэтому я думаю, что вот благодаря таким людям и вот благодаря этой выставке, которая подчеркивает, что наш город имеет тысячелетнюю историю, в нашем городе во все времена были люди, которые, наверное, прославляли этот город. Он передал, наверное, дух того времени, потому что, когда ты смотришь на фотографии, и ты видишь эти глаза, ты видишь эту одежду, ты видишь эти такие удовлетворенные лица, поэтому ему удалось это сделать, конечно же, удалось. Познаёміцца з партрэтамі работы вядомага фотамайстра Брэст-Літоўска Владзіслава Вісняўскага можна на працягу месяца ў музеі гісторыі горада Брэста.